На вялікай багатай сядзібе, дзе ёсць гаспадарка, абавязкова сустрэнеце пунніка. Гэта такі нячысцік гаспадар, который жыве ў пуні. Часцей за ўсё пуннік нябачны. Ёсць у яго такая суперсіла рабіцца празрыстым. А калі яго можна ўбачыць, калі ў пуні нарыхтавана сена. Вось тады ён падобны на нешта сярэдняе паміж чалавекам і вялікаю такою бярэмем вялікім сена. Ну нешта такое з рукамі, з нагамі, з галавой, але дужа лахматае. Пуннік не вельмі злосны, ён хутчэй любіць пажартаваць. Ён можа напалохаць трохі дзяцей альбо мінакоў, которые ідуць міма пуні. Пацехаю для пунніка з'яўляецца любая валтузня ў пуні. Калі моладзь там гуляе, калі коцікі яўкаюць, калі ловяць мышэй і яшчэ што-небудзь такое. А вось калі птушкі ладзяць там свае гнёзды, то пунніку гэта не вельмі падабаецца. Палохаць прахожых альбо дзяцей ён можа такім аханнем, альбо енкам, альбо нібыта нехта плача. Вось такая гэта істотачка. Сядзіць пуннік на бэльцы альбо на кроквах і адтуль незаўважна за ўсімі назірае. Небяспеку для пунніка уяўляе гром і маланка. Ад іх ён можа загінуць і тады папросту ператвараецца ў пыл.